У сакавіку 1905 года імператор Мікалай II абвясціў свабоду веравызнання. Гэтым ён адмяніў прывілеяванае становішча праваслаўнай царквы. Усе рэлігійныя культы станавіліся роўнымі перад законам. Да гэтага часу ў горадзе ўжо быў драўляны каталіцкі храм, але са змяншэннем рэлігійнага ціску гарадская абшчына імгненна прынялася за будаўніцтва новай каменнай святыні. Аўтарам праекта і галоўным кіраўніком будаўніцтва стаў архітэктар Аўгуст Клейн. На ўзвядзенне Віленскага сабора пайшло больш за 30 000 царскіх рублёў. Канвертуючы гэтую суму ў валюту нашых дзён, будаўніцтва абышлося вілейскай каталіцкай суполцы амаль у $800 000. У тыя часы гэта быў гадавы заробак 60 імперскіх генералаў ці месячны грашовы абарот усіх разам узятых заводаў Савы Марозава. У верасні 1913 года храм быў асвячоны. Каталікі заўжды сябе выдзялялі, лічачы не беспадстаўна даволі часта носьбітамі ці нашчадкамі якраз шляхты. Сам факт, што фундатарамі гэтага касцёлу былі людзі дваранскага паходжання і ў цэлым статуснасць якраз каталіцкай веры праявілася ў тым ліку і ў велічнасці вілейскага касцёла. Яны паўсталі, як бы паказваючы сваім выглядам тую палітычную цывілізацыйную праграму, якую меў каталіцкі касцёл у пачатку 20-го стагоддзя. Бо, безумоўна, існавала такая мяжа паміж усходняй праваслаўнай цывілізацыяй і каталіцкім светам. І гэты разлом ішоў, на жаль, якраз па Беларусі. І праваслаўныя каталіцкія вернікі, яны адчувалі гэтую розніцу не толькі на ўзроўні тэалогіі, але і візуальна. Сам храм распавядаў, гатычны храм адсылаў чалавека якраз да узораў заходняй Еўропы, бо гатычная архітэктура рэалізавалася якраз больш за ўсё Германіі, Францыі, Англіі. Гэта частка зусім іншай культурнай спадчыны свету. Сабор уяўляе сабой трохнефавую базіліку з развітым трансептам. Гэта значыць папярочным нефам, які ўтварае форму лацінскага крыжа, і высокай чатырохграннай вежай з боку галоўнага фасада. Вілейскі храм мае асіметрычную аб'ёмна-прасторавую кампазіцыю. Аб'ёмы, ускладненыя гатычнымі ступеньчатымі контрфорсамі, элементамі, што выступаюць з агульнай плоскасці фасада і нібы падпіраюць скляпенні, і невысокім руставаным цокалем з абчасанага каменя. Тут вырашае форма гэтага касцёла. Ён асіметрычны. Ось калі б узяў архітэктар у чыстым выглядзе готыку, ён бы, гэта сіметрычная пабудова. А ён не вежу здвигае налево ад галоўнага ўвахода і атрымлівае асіметрычнае вырашэнне адразу на падыходу. І, дарэчы, вежу гэтую ставіць там, дзе, мне здаецца, галоўны пункт гледжання на касцёл цалкам ад плошчы гэтай. Готыка здавалася б прынцыпова чужая класічным архітэктурным ідэалам. Яна як бы адмяняе ордэр, правільныя суадносіны ўсіх элементаў, які склаўся ў эпоху антычнасці. Аднак не варта выпускаць з-пад увагі тое, што абапіраюцца ўзнёслыя гатычныя аркі на ўсім знаёмыя грэчаскія калоны. І перакрыцці ўзводзяцца ў агульным па тым жа антычным узоры. Да канца 19 стагоддзя ў эпоху стомленасці ад эклектыкі, калі і быў пабудаваны сабор, ордэрны дэкор многімі стаў лічыцца вялікай хлуснёй, чымсьці, што павінна не толькі служыць высокім ідэалам мастацтва, колькі абслугоўваць густ дрэнна адукаванага заказчыка. Таму у архітэктуры таго часу ён, уласна кажучы, стаў нябачным, але не знік зусім. Архітэктура храма спалучае кампазіцыйныя прынцыпы і дэкаратыўныя формы раманскага і гатычнага стыляў. Авангардная трактоўка кананічнай трохнефавай базілікі з развітым трансептам увасобілася ў асіметрычным размяшчэнні вежы, якая вылучаецца. Яе шпіль з'яўляецца акцэнтам яруснага нарастання аб'ёмаў ад нізкіх сакрыстый і пяціграннай апсіды да караблёў нефаў.
4 яе бакі завершаны трохвугольнымі шчытамі з круглымі і спічастымі аконнымі праёмамі. Вуглы фланкіраваныя маленькімі ігольчастымі вежамі. Сама ж апсіда прарэзана паўцыркульнымі аконнымі праёмамі. Тарцы ад галінаванняў трансепта завершаны высокімі трохкутнымі франтонамі са спічастымі нішамі і здвоенымі аконнымі праёмамі. Партал выдзелены шматслойнымі арачкамі, вымпергамі. Ёсць такія элементы, якія, як бы асацыяцыя з амбразурамі. Такія кружочки, такія гэта нішы. Ніжкі такія скромненькія, неглыбокія, дарэчы, ніжкі, як рабілі калісьці там у сярэднявеччы. А такая скромненькая ніжка, паўбрамленні і кругленькая, як байнічка такая. А наверсе вежы такія ваконцы тут у шэрах. Не ваконцы, а таксама ніжкі. І такая асацыяцыя. І гэта байнічкі. На вежы што павінна быць? Байнічкі. І вось такі адказ, вось такая форма. І гэта ідзе з раманскага, такого далёкага, мне здаецца, стылю. А ад готыкі, тыя ж кантрафорсы. На апсідзе, на прэсбітэрыум вугал замацоўваюць у чыстым выглядзе. Кантрафорсы, якія мы заўсёды адносім да гатычных элементаў. Унутраная прастора падзелена 2 магутнымі пілонамі і перакінутымі праз іх аркамі на 3 нефы пад крыжовымі скляпеністымі перакрыццямі. Над нартэксам у цэнтральным нефе трохпралётныя аркадныя адкрытыя хары. Інтэр'ер упрыгожаны арабескавай арнаментальнай размалёўкай. Аконныя праёмы запоўнены сюжэтным вітражным шкленнем. Стральчатая арка заклікае дух да нябёсаў, да вышэйшых сіл. Яна расказвае пра вытанчанае, поўнае пагарды да зямной матэрыі нябеснае жыццё. Самая каштоўная уласцівасць аркі – яна можа прымяняцца ў архітэктуры не толькі як самастойная канструкцыя, якая адтачае праёмы або падтрымлівае акведукі. Дзякуючы ёй можна пабудаваць звод, гэта значыць перакрыць каменным мурам вялікую прастору. Вілейскі касцёл – гэта досыць позні перыяд расійскай імперыі, час, калі адбывалася гульня са стылем. Так? Гэта эклектыка, калі кожны ў адпаведнасці са сваімі перакананнямі некім сэнсе жангліраваў гэтымі стылямі. І мы маем у Вілейцы вельмі цікавае спалучэнне, праект, які ўзяў вельмі шмат ад готыкі, і таксама мы бачым шэраг рысаў раманскага стылю. Калі казаць пра готыку, гэта і, канешне, вядомая гатычная ружа, якая, канешне, можа не настолькі прыгожая, як у Нотр-Даме, але прысутнічае над уваходнай кампазіцыяй. Плоскасныя сцены падзяляюць ступеньчатыя контрфорсы. Архітэктурныя абломы перспектыўнага уваходнага партала, вымпергі над ім, налічнікі раманскіх вокнаў біфорыумаў і гатычных спічастых праёмаў выкананы з фігурнай лакальнай цэглы. Цёплую каларыстычную палітру будынку надаюць вохрысты колер адкрытага жоўтага цаглянага мура і чырвоная чарапіца. Магутны цокаль выкладзены абчасанымі вапнавымі блокамі. Гісторыкі мяркуюць, што на самой справе вежаў каля храма павінна быць 2, але другую не пабудавалі, ці то праз неспакойны часу на пачатку 20-го стагоддзя, ці то ў апошні момант змянілі праект. Архітэктура пачатку 20-го стагоддзя вярнулася да таго антычнага пастулата, што будынак павінен праўдзіва расказваць аб працы ўласных канструкцый. Проста тэхналогіі былі ўжо іншымі, і адпаведна змяніўся сюжэт апавядання. У будаўніцтве ўсё часцей і часцей прымяняўся жалезабетон. Апоры і бэлькі перакрыццяў патрэбнай канфігурацыі адліваліся з сумесі пяску, друзу і цэменту. Галоўным жа было тое, што ў кожную форму папярэдне устаўлялася металічная арматура. Калі звычайная архітраўная бэлька ў стоечна-бэлечнай сістэме працуе на злом, то арматурныя дубцы ў новых канструкцыях адчувалі сваю трываласць на разрыў. Адпаведна, і вышыня апор, і галоўная шырыня пралётаў патэнцыйна павялічваліся шматразова.
Іншымі словамі, контрфорсы ў вілейскім храме усталяваныя нават не столькі на ўсялякі выпадак, колькі каб падкрэсліць гатычны дэкор. Дарэчы, эклектыка неяк так раскрапасціла творцу. Ён мог сказаць, а што мяне абмяжоўвае? Нішто. Я магу стварыць што угодна. Крыніцай для маёй творчасці можа стаць любы аб'ект, любой, і я ствару, і я раблю. І руйнаванне мінулага, дарэчы, у тыя сацыяльныя складаныя часы, вось тыя рэвалюцыйныя, і пачала стварацца авангардная архітэктура. І яна павінна была прайти праз эклектыку, праз мадэрн. І зараз мы атрымалі то, што мы маем сённяшняе. Без эклектыкі не было б і сённяшняга. А эклектыку можна разумець як кампетэнтнасць архітэктара. Ён паказвае, што я ведаю, і гэта ведаю, і гэта, і гэта. І гэта мне не падыходзіць, гэта добра было для мінулага. А вось тут нешта цікавае ёсць. Руская псеўдаготыка – гэта ў значнай ступені рамантычныя фантазіі на тэмы заходняга сярэднявечча праз стагоддзі, калі хрысціянства панавала. Архітэктары рэдка пераймалі каркасную сістэму гатычнага дойлідства і абмяжоўваліся ўпрыгожваннем фасада дэкорам тыпу спічастых арак. Аб глыбокім разуменні мовы гатычных формаў казаць не даводзіцца з прычыны вялікай часовай дыстанцыі, якая падзяляе новыя пабудовы з іх сярэднявечнымі прататыпамі. Па заказах прыватных асоб узводзіліся казачныя фантазіі з гатычнымі элементамі накшталт дэкаратыўных вежаў і машыкулёў. Готыка ў Вялікім княстве літоўскім пачала з'яўляцца пазней, чым, безумоўна, у Францыі ці Германіі, Великабрытаніі, але і сышла яна з гістарычнай арэны пазней. Факт, што ў 16 стагоддзі ў Вільні будавалі ці перабудоўвалі бажніцы з рысамі якраз гатычнага стылю. Хаця, безумоўна, былі дасведчаны пра існаванне дужа моднага павеву рэнесансу. Чым прычына? Некаторыя даследчыкі архітэктуры кажуць, што тут быў тонкі ідэалагічны момант. Каталіцкая царква, якая змагалася з рэфармацыяй, хацела і ў архітэктуры правесці дакладную рысу. Паказаць, што кальвіністы, лютэране, арыяне, яны будуюць новыя рэнесансныя рэфармацыйныя зборы. А вось сапраўдная каталіцкая вера – гэта гатычны такі сапраўдны храм. У час Першай сусветнай вайны храм моцна пацярпеў ад артылерыйскіх абстрэлаў таму, што яго вежа, самы высокі аб'ект усёй мясцовасці, магла выкарыстоўвацца ў якасці назіральнай вышкі. У 20-х гадах мінулага стагоддзя, калі горад уваходзіў у склад міжваеннай Польшчы, сабор быў старанна адноўлены. Пасля Другой сусветнай вайны храм зачынілі савецкія ўлады і ператварылі ў склад. Пазней, аднак, яго абвясцілі помнікам архітэктуры і размясцілі ў ім выставачную залу. На дадзены момант Крыжаўзвіжанскі сабор зноў належыць каталікам.